О, якое теплое, теплое, теплое море, як дробіцца ў ім сонца, зявесаў распалены шчыт. О, як добра руцэ на тваім перагрэтым і чорным, напырсканым кроплямі мора, салоным плячы, тахт нячутнаму спеву, самкнёныя вусны смяюцца і плачуць, вочы змежаны, веі дрыжаць у салодкай журбе. Так шчаслівая яшчарка дрэмле на камні гарачым. Добра табе. Звычайна у людзей так. Першае гэта я, другое сям'я, родны дом, трэцяе родны горад, чацвёртае родная краіна, пятае родная зямля, роднае чалавецтва. І кожны любіць сябе. Амаль усе сям'ю, большасць родны горад. Частка радзіма. І толькі адзінкі любяць чалавецтва, па-сапраўднаму, а не на словах. Ён сеў і абхапіў мускулістымі рукамі калені. Мы нават да любові да радзімы у большасці не дараслі. І таму больш за ўсё патрэбны людзі, якія прайшлі ўсе ступені. Бываюць такія багатыя любоўю і нянавісцю, і ў іх увесь свет узарваны і перакулены. Яны любяць чалавецтва больш, чым радзіму, радзіму больш, чым родны дом, а ўсё гэта разам больш за саміх сябе. Яны, разумееш, свабодна даюць жыццё і дом і ўсё для краіны і чалавецтва. Калі я думаю, хто я, навошта, адкуль мы прыйшлі, куды мы ідзем, што такое наш свет? Ці не атам ён нейкага арганізма, якому зараз дрэнна і які таксама частка чагосьці вялікага? І што ёсць там за апошняй рысы, пра якую мы не ведаем? Я адчуваю патрэбнасць у кім-то большым, хто растлумачыў бы і веру ў тое, што ён ёсць. Гэта ад слабасці і няведання. Але нават у той час, калі я веру, я ведаю, што гэта не Христос і не Гасподзь, не Магамед і не Буда. Гэта проста нешта найвышэйшае, чаго я не магу зразумець. А яны – спроба спасціжэння рознымі людзьмі гэтага найвышэйшага. Даказаў жа хтосьці з новых, што сусвет разам з Млечным шляхам і іншымі зорнымі астравамі мае форму вялікага сэрца, якое ўвесь час пульсуе. Магчыма, гэта сэрца таго нязведанага. Мы так мала ведаем. Але ва ўсякім разе, гэты вялікі ўладар сэрца чалавечага не всеблагі, калі дазваляе то, што адбываецца вакол. А магчыма, ад яго і не залежыць. Сусвет сэрца. Калі я гляджу на пакуты і сутаргі гэтага свету, на тое, як трапеча і задыхаецца ўсё жывое, мне здаецца, што ў гэтага сэрца вось-вось наступіць разрыў. Чалавек добры, а з яго робіць жывёлу. Ніхто не хоча даць яму магчымасць быць чалавекам. Мабыць, нельга проста крыкнуць: «Абдыміцеся, людзі!» І вось ідуць людзі, на дыбу ідуць. Не дзеля славы, а дзеля таго, каб забіць пакуты сумлення. Як часам ідзе чалавек, не ведаючы дарогі. У пушчу ратаваць сябра, бо сорамна стаяць. Ідуць, гінуць, блытаюць, ведаю толькі тое, што не такім павінен быць чалавек, што нельга яму абяцаць райскую канюшыну,
што шчасце яму патрэбна пад гэтымі вось дымнымі столямі. І мужнасць іхняя большая Хрыста. Яны ведаюць, яны не воскрэснуць пасля распяцця. Мы, беларусы, рэдка ўмеем кахаць па-сапраўднаму, не ахвяруючы чымсьці. І я не быў выключэннем. Звычайна мы мучым тую, якую кахаем, і самі мучымся яшчэ больш ад супярэчлівых думак, пытанняў, учынкаў, якія іншымі вельмі лёгка прыводзяцца да аднаго знаменальніка. Людзі не ўмеюць жыць, і таму кажуць пра заўтра, якога не будзе. Сёння мы верым і мучым сваё беднае цела, а заўтра затое будзем жыць. Сёння мы адмаўляемся ад сэрца ў імя велічы, але заўтра нам дадуць узнагароду. Сёння вырываем з сэрца любых, бо нам трэба ўзвялічыць каралеўства, але заўтра мы будзем кахаць. Ездзіш па краю і чуеш у адной вёсцы беларускую мову, у другой украінскую, у трэцяй рускую ці мардоўскую. Звычайныя людзі, але глянеш на цвёрды рот такога і разумееш, што прыйшлі сюды самыя прадпрымальныя, самыя ў добрым сэнсе гэтага слова авантурыстычныя. І гэтыя украінцы, беларусы, рускія не кідалі слова на вецер, а жывілі гэты кінуты, бросавы, пустошны край, набудавалі ў ім гарадоў, вёсак, заводаў, правялі чыгункі, угрызліся ў скалы руднікамі, спусцілі ў мора караблі і аднак у першапачатковай чысціні збераглі свае мовы. Часам больш чыстыя, чым нават на радзіме. Сваімі рукамі стварылі сабе новую радзіму і нікуды з яе не пойдуць. Пабраталіся з карэннымі жыхарамі, удэ, нанайцамі, тазамі, як кедры, пусцілі карані ў гэтую зямлю і не далі яе ў крыўду нікому. І не дадуць. У кожнай рэчы ёсць два бакі, і патрэбным урыўкам пергаменту можна распаліць камін, а можна і напісаць на ім індульгенцыю, прадаць і купіць за тыя грошы дом з камінам. На пожыву можна смажыць курэй, а можна і ўстравіць яго ў печань гандляру індульгенцыямі. У кожнай рэчы ёсць два бакі, але бачыць іх абазнаны і дасведчаны. Астатнія ж глядзяць, як совы на сонца. Заўсёды каханне таго, які пакахаў спачатку, мацнейшае, а ў таго, хто пакахаў другім, больш эгаістычна і незалежна, бо чалавек, будуючы ідэал свайго кахання, знаходзіць больш або менш падобнае да яго і кахае больш за ўсё тое, што стварыў у сваім уяўленні. А той, хто пакахаў другім, кахае больш эканамічна, бо адкрываецца паступова і знаходзіць толькі тое, што ёсць. «Давай», — сказал я, — «до завтра, до завтра, чтоб не здарылася, з намі ў жыцці заўсёды да заўтра». «Баюся», — сказал я, — «а раптам нешта непапраўднае». «Усё адно, да заўтра, няма нічога такога, каб адабраць у нас вечнае заўтра».
Я жыў сярод іх 9 год. Часам пачынаў нават думаць па-беларусінску. А ўсё ж ведаў іх не нашмат лепей, чым у першы дзень. Яны будуць крычаць: «Воўк вырваўся з логава!» І ніколі не зробяць ласкі толкам растлумачыць, што здарылася, каб добры хрысціянін зразумеў іх. Як быццам гэта наш абавязак разумець іхнія тропы і іншасказы. Крый Божа, калі сярод іх з'явіцца паэт. Яны затопяць вершамі ўвесь свет і нікому не дадуць спакою. І ён, стаўшы на калені, сабою прыкрыўшы ваду, з лікаваннем сарваў з твару павязку і прапаў да вады са стогнам і прагай, як да вуснаў. Да вуснаў адзіна каханай, якой яго так і не было. Не было, але ён ведаў, што так бывае. Прабачце мне, но у меня от хвалявання сел голос. И тому я буду говорить с вами крышечку таким, хрипловатым. Сябры моей сяброўкі. Няўжо вы думаете, что я был бы чагосьці варты без вас, якія сышліся сюды з большай ці меншай там кожнай дозай сімпатыі да мяне? Мабыць, нічога не быў бы варты без вас, дарагія. Без зямлі беларускай вялікай, без вялікага беларускага народа, без вялікай беларускай мовы. І таму дзякую вам за тое, што вы ёсць. Дзякую зямлі беларускай за тое, што я еў яе хлеб чорны, піў яе смачную ваду, дыхаў яе паветрам, паціскаў самыя верныя на свеце мужчынскія рукі ў дружбе, рукі нашых мужчын. І зрэдку шанцавала мне і цалаваць рукі самых мілых істот на свеце, наших жанчын. Дзякую вам, людзі, яшчэ раз 1000 раз дзякую вам. Без вас я нішто.